я вось, з-за таго, што недавно выйшаў, і мне трэба было даведацца, што адбывалася за 5 гадоў, я уважліва вельмі прагартаў стужку навінаў незалежных СМІ, замежных СМІ таксама. І, даруйце, але ад офіса Святланы Ціханаўскай, ад Паўла Латушкі, былі заклікі да санкцый абстрактныя нейкія. Але я бачу, што прынцыповую пазіцыю па санкцыях займалі якраз такі Еўрапейская Беларусь, займалі многія сваякі палітвязняў, займалі тыя арганізацыі, якія гэта рабілі і раней. І адна справа проста заклікаць для СМІ, для журналістаў проста на нейкіх мітынгах, таму што беларусы падтрымаюць ідэю санкцыяў. А іншая справа, што гаворыцца на закрытых сустрэчах з заходнімі палітыкамі, мы пра гэта не ведаем. То есть можна заклікаць, можна рабіць публічныя заявы, але рашэнні прымаюцца падчас асабістых кантактаў, падчас сустрэчаў. І вось што там кажуць тыя ж самыя прадстаўнікі офіса Святланы Ціханаўскай, я не ведаю. І гэта вялікае пытанне. Чаму за 5 гадоў не была закрыта мяжа з Беларусю для транспарту? Польша закрыла мяжу, адразу пайшлі візіты з Кітаю, адразу пачалося варушэнне. То есть ёсць балючыя, рэальна балючыя моманты для Лукашэнкі. Санкцыі не павінны быць проста абстрактнымі. Санкцыі павінны быць канкрэтнымі. То есть ёсць тое, на чым зарабляе рэжым Лукашэнка. Нафта, нафтапрадукты, калій, окей, але самае галоўнае транзіт. Прычым транзіт праз Беларусь, тут нават пытанне не толькі для Беларусі, тут пытанне яшчэ для Расіі, для Кітая, в першую чаргу для Кітая. А Беларусь залежыць ад Кітая. І вось калі прааналізаваць гэтыя магчымасці, прааналізаваць тое, што найбольш балюча для Лукашэнкі, мы прыйдзем да рашэння. І тады і заходнія палітыкі прыйдуць да рашэння адпаведнага.